Панядзелак 30 снежня. Вітаю, шаноўнае гаспадарства. З вами Вітаўт Сіўчык. Запрашаю на Белсадзум. Першая такая сітуацыя пасля распаду Савецкага Саюзу. Суддзя Уладзімір Арэшка пакараў пажылога ксяндза Генрыха Акалатовіча 11 гадамі калоніі ўзмоцненага рэжыму. Грошы не пахнуць? Рэжым Лукашэнкі пастаўляе зброю ў Лівію, ворагу забітага сябра узурпатара Муаммара Кадафі. Менскае метро пашыраецца. У сталіцы адкрылі 3 новыя станцыі. Рэжым Лукашэнкі пастаўляе зброю ў Лівію, сведчыць расследаванне парталу Айрайн. Адметна, што ўзбраенне трапляе да групы Халіфа Хафтара, ворага забітага дыктатара Муаммара Кадафі, забойствам якога так абураўся ўзурпатар у Менску. Паводле журналістаў, у перавозках зброі задзеяная беларуская авіякампанія «Рада Airlines». Гэтак самалёты з небяспечным грузам вылятаюць з Воршы і накіроўваюцца ў адзін з найбуйнейшых лівійскіх гарадоў Бенгазі. Для перавозкі зброі пасажырскі самалёт Іл-62 беларускай авіякампаніі «Рада Airlines» пераабсталявалі ў грузавы. Судна выконвае складаны маршрут з Беларусі ў Лівію, абыходзячы паветраную прастору Турцыі. Паводле парталу Айрайн, такая захада дазваляе пазбегнуць праблемаў з афіцыйнай Анкарой, якая выступае супраць такога гандлю зброяй. Рэгулярныя рэйсы пачаліся пасля візіту сына галоўнакамандуючага лівійскай арміі Халіфа Хафтара ў Беларусь у кастрычніку 2024 года. Тады Садама Хафтара суправаджаў кіраўнік лівійскай авіяцыйнай акадэміі генерал Мухаммад Аль-Манфур Аль-Амін. Адметна, што лукашэнкаўскае міністэрства абароны пра гэты візіт нічога не паведамляла. До нашай праграмы далучаецца Яўген Красулін, адмысловец у нееўрапейскіх цывілізацыях. Гаспадар Яўген, вітаю вас. Дзень добры. На вашу думку, наколькі імаверная вось гэтая інфармацыя, якую апублікаваў партал партугальскамоўны, які займаецца вось авіяцыйнай тэматыкай? Уласна кажучы, гэта інфармацыя так, яна абсалютна не проста імаверная, яна верагодна. Гэтыя палёты адбываліся і яны адсочваюцца па даступных радарах. І, уласна кажучы, у гэтых палётах таксама няма нічога дзіўнага, бо гэтыя палёты адбываюцца ў кантэксце тых падзеяў, якія мы цяпер назіраем на Блізкім Усходзе ў Паўночнай Афрыцы. Зноўку, тут трэба глядзець проста шырока, не толькі на тое, што вось выцякае з Менску у паўднёвым кірунку, у кірунку Афрыкі, але тое, што выцякае з Масквы. Власна кажучы, нельга разглядаць палёты з Менску па-за кантэкстам палётаў з Масквы. Калі не памыляюся, па меншай меры 4 палёты адзначаны транспартнікаў, гэта Іл-76, 2 з Менску, 2 з Масквы. І пры гэтым, зноўку, яшчэ адна плыня гэтых транспартнікаў ідзе з тэрыторыі Сірыі, з базы Хеймім расійскай. І, уласна кажучы, вось тут заключаецца частка адказу, навошта гэтыя палёты ладзяцца. Гэта перакідка часткі абсталявання, узбраення і гэтак далей з тэрыторыі Сірыі на тэрыторыю Лібіі, там, дзе на тыя тэрыторыі, дзе пануе прамаскоўскі рэжым Хафтара. Вось, уласна кажучы, у першую чаргу гэта варта разглядаць менавіта ў такім кантэксце. Праўда, нельга на гэта глядзець і ў адрыве ад у цэлым вось гэтай стратэгіі Расіі у дачыненні да Блізкага Ўсходу і Афрыкі. Бо нельга казаць, што актыўнасць па перабросцы, абсталявання, ўзбраення і гэтак далей на тэрыторыю Лібіі адбылася толькі вось пасля падзення рэжыму Асада. Мы ведаем, што цяпер новыя ўлады Сірыі, яны выражаюць сваю гатоўнасць прыцягнуць добрыя стасункі з Расіяй, так што, можа, расійскім базам у Сірыі не пагражае вялікая небяспека. Но яшчэ да гэтага, прынамсі ў лістападзе 23-го году, адзначалася жаданне Расіі усталяваць свае базы на тэрыторыі Лібіі, на тых тэрыторыях Лібіі, якія кантралююцца Хафтарам,
Зноўку дзеля таго, каб забяспечыць сабе і прысутнасцю ва ўсходнім міжземнамор'і і таксама мець вось гэты масток для дзеянняў у Афрыцы. Так што гэтая актыўнасць, яна можа ўзрасла пасля падзення рэжыму Асада, але яна ідзе ў кантэксце вось такой глобальнай блізкаўсходняй, міжземнаморскай і афрыканскай палітыкі Масквы. І Менск тут, уласна кажучы, прысцёгнуты толькі пастолькі, паколькі ён з'яўляецца найбліжэйшым саюзнікам Расіі і, уласна кажучы, ён выконвае ўсё, што даручыць яму Масква. Адметна, што яшчэ ў кастрычніку медыі паведамлялі, што Садам Хафтар прыязджаў у Беларусь і нібыта дамаўляўся аб пастаўках зброі з Беларусі да іх. Разам з тым мы ведаем, што Хафтар гэта так ці інакш гэта вораг Кадафі, якога ў свой час вельмі лезве не да нябёс узносіў Лукашенка, казаў, што ён там ні ў чым не вінаваты, гэтак далей. Нядаўна беларускі расследавальніцкі цэнтр выкрыў, што таксама рэжым Лукашэнкі пастаўляў зброю пасрэдна, але тым не менш, напрыклад, да сірыйскіх паўстанцаў, якія ваявалі супраць Асада. І зноў-такі Лукашенко публічна заяўляе, што вось Асад гэта ягоны такі хаўруснік. Як это ўсё разумець? Гэта азначае, што грошы для рэжыму не пахнуць, і ён гатовы прадаваць зброю для ворагаў сваіх хаўруснікаў, ці зноў-такі тое, што вы кажаце, вось гэтая такая устаноўка з Масквы тут найважнейшая? Пачнем з Сірыі, 15-й год. Зноўку прыгадваем кантэкст. Гэта барацьба такая міжнародная супраць ісламскай дзяржавы, якая ў той час успрымаецца куды большай пагрозай, чым рэжым Башара Асада. І тады шмат краін, у тым ліку і Расія, Путін за гэта апраўдваўся яшчэ ў снежні 15-го году, што ён казаў, так, мы пастаўляем зброю сірыйскім паўстанцам, якія ваююць у тым ліку супраць Башара Асада, бо гэта ўсё звёны аднаго ланцугу вось вайны супраць ісламскай дзяржавы. І беларуская зброя пастаўлялася паўстанцам, групоўкам сірыйскіх паўстанцаў менавіта ў гэтым кантэксце, як барацьба супраць ісламскай дзяржавы. Тут, скажем так, нічога адмысловага супраць Асада ці, скажем, нейкага цынічнага падыходу, такога разліку, што грошы не пахнуць, мы прададзім і аднаму боку, іншаму боку гэтую зброю, тут гэта не той выпадак. Што тычыцца халіфа Хафтара ў Лібіі, ён сапраўды быў ворагам у свой час Гаддафі. Гаддафі яго нават яму вынес смяротны прысуд у свой час. Але калі Гаддафі змагаўся за сваю ўладу ў 11-м годзе, Беларусь, па меншай меры, ёсць падставы так лічыць, актыўна дапамагала рэжыму Гаддафі утрымацца і наймітамі, і дарадцамі, і ўзбраеннем, і гэтак далей. Але цяпер Гаддафі няма, і трэба неяк жыць з гэтым фактам. А халіфа Хафтар, у сваю чаргу, гэта вельмі добры заменнік для Гаддафі. На тых тэрыторыях, якія ён кантралюе на ўсходзе Лібіі, ён утварыў рэжым, які вельмі мала адрозніваецца ад рэжыму самога Гаддафі. І плюс, канечне, тое, што ён настроены па-расейску і, адпаведна, адчыняе Расія вось гэтыя брамкі ў Афрыку, у тым ліку. А плюс да таго, ён, канечне, з'яўляецца вельмі істотным фактарам дэстабілізацыі сітуацыі і ў Лібіі, і калі пашчасціць у рэгіёне. Бо, уласна кажучы, у Лібіі даўно мусілі прайсці выбары, якія мусілі пакласці канец вось гэтаму крызісу ўнутранаму. Но выбары так і не прайшлі. Там працягваюць існаваць розныя групоўкі. Вось ёсць гэты ўрад народнага адзінства, ёсць халіфа Хафтар са сваёй лівійскай арміяй, і яны паміж сабой ваююць. Дарэчы, вось недаўна ж, можа, з тыдзень нават меней таму, прэм'ер лівійскі, які прадстаўляе Трыполі, а не Бенгазі, дзе сядзіць Хафтар, ён казаў, што не дапусціць, Лібія не дапусціць ніякай іншаземнай зброі, ніякіх базаў без згоды лівійскай дзяржавы. Наступнае пытанне, чым ёсць цяпер лівійская дзяржава. Ось. Так што вось такая слабенькая падзеленая Лібія, а тым больш, калі яна будзе пад уладай Хафтара, гэта тое, што вельмі здавальняе Расію. Вось менавіта такі элемент, які разбурае сістэму бяспекі
у міжземнамор'і, які утварае пункт напружання у непасрэднай блізкасці да паўднёвых межаў еўрапейскага звязу, гэта, канешне, вельмі прыемны для Расіі фактар. Гэта і псіхалагічны ціск, і, уласна кажучы, магчымасць дзейнічаць у той жа Афрыцы і на Блізкім Усходзе. Так што тут у тым, што Лукашенко ўслед за Масквой падтрымлівае Хафтара, няма ніякай дзіўнай складаючай і ніякага парадоксу. Наадварот, гэта вельмі і вельмі лягічна. Было б дзіўна, калі б Лукашенко выступаў за правядзенне ў Лібіі свабодных справядлівых выбараў для завяршэння гэтага канфлікту. Вось вы згадвалі, што ёсць два такія галоўныя асяродкі, гэта Трыполі і Бенгазі. Разам з тым, калі мы кажам агулам пра грамадзянскую вайну ў Лівіі, якая цягнецца ўжо доўгі час, колькі там цяпер ёсць увогуле груповак, таксама, можа, меншых нейкіх груповак, ці яны цяпер аб'ядноўваюцца вакол гэтых двух цэнтраў, і ці можна казаць, што нейкая з гэтых галоўных сілаў мае больш шансаў на тое, каб панаваць на ўсёй тэрыторыі краіны? Значыць, у Лібіі грамадзянская вайна скончылася афіцыйна, хоць гэта не адмяніла існаванне вось гэтага процістаяння і спробаў ужо пасля завяршэння, афіцыйнага завяршэння грамадзянскай вайны, скажем так, парушыць вось гэта, скажем, не тое, што мір, но дамоўленасці, якія існавалі. У тым ліку і паход Хафтара на Трыполі, уласна кажучы, сюды ж належыць. І зноўку цяпер у Лібіі адносна стабільная сітуацыя, ну як адносна ў параўнанні з тым, што было яшчэ гадкоў 5 таму. Тым не менш працягваецца гэтае процістаянне, прычым гэтае процістаянне вельмі складана структураваць. Зноўку для прастэчы заўжды лепей браць ось Трыполі і Бенгазі як два цэнтры. Пры гэтым у процістаянні ўдзельнічаюць шматлікія групоўкі. Прычым не абавязкова гэтыя групоўкі, скажем, падзяляюцца там па нейкім такім прынцыпе фундаментальным, як, напрыклад, этнічная прыналежнасць, рэлігійная прыналежнасць. Вось, напрыклад, Хафтар, ён вядомы сваім антыісламскім, ну не тое, што антыісламскім, антырадыкальна ісламскім меркаваннем. Вось ён зацята выступае супраць братоў-мусульманаў, арганізацыі, што яму дае падтрымку з боку, напрыклад, Егіпту, які таксама падзяляе вось гэтыя пазіцыі супраць братоў-мусульманаў. І ў той жа час Хафтар мае падтрымку з боку некаторых ісламскіх радыкальных груповак. Вось такая сітуацыя, яна, уласна кажучы, з'яўляецца нашчадкам той сітуацыі, якая склалася падчас звяргання рэжыму Гаддафі. У гэтым звярганні вельмі шмат груповак прыняло ўдзел там. І былі тыя, хто перайшоў на бок паўстанцаў з боку лібійскіх узброеных сілаў, і былі зноўку радыкальныя ісламісты, былі проста паўстанцкія атрады, былі племённыя атрады і гэтак далей. Усё гэта ўзнікла праз адсутнасць хоць нейкіх дзяржаўных інстытутаў і палітычнага цэнтру, які мог бы забяспечыць вось гэты пераходны перыяд пасля падзення рэжыму Гаддафі. Вось чаму я кажу, што для Беларусі трэба ўлічваць гэты досвед і мець на ўвазе, што неабходны палітычны цэнтр дзеля таго, каб не дапускаць гэтага вакууму вось улады і вакууму палітычных інстытутаў. Дарэчы, адной з падставаў складанай сітуацыі ў Лібіі цяперашняй заходнія, прынамсі, аналітыкі называюць вось гэтую неверную палітыку захаду ў дачыненні да лібійскіх сілаў, што там імкнуцца аб'яднаць усіх, што калі ж яны аб'яднаюцца, вельмі вядомы нам лозунг, а насамрэч трэба не аб'ядноўваць, а трэба ўмацоўваць інстытуты. Ось у тым ліку інстытут таго ж парламентарызму, інстытут дэмакратычных выбараў. Ось, а у выніку таго, што яны хацелі аб'яднаць усё ў адзінства, мы атрымалі такі вось клубок, дзе не разбярэшся ні з літрам, ні з паўлітра, і з якога вельмі складана выйсці. І калі казаць вось па прагнозах, якая групоўка можа перамагчы ў гэтай сітуацыі, такія прагнозы рабіць вельмі складана. Вось зноўку таго ж Хафтара, калі
урад у Трыполі падтрымлівае Арганізацыя Аб'яднаных Нацыяў, яна мае там, гэты ўрад мае міжнародную, скажем так, міжнароднае прызнанне. Хафтар такого прызнання не мае, але тым не менш ён мае падтрымку з боку Егіпту, Саудаўскай Аравіі, Расіі, Францыі. Францыя таксама падтрымлівае Хафтара, хоць і не так зноўку відавочна і моцна, як тая ж Расія. Злучаныя Штаты, як я ўжо казаў. Так што там сітуацыя вельмі складаная і прагназаванню не паддаецца. Но можна казаць, што яшчэ пэўны час мы будзем назіраць вось гэта незразумелае, скажем так, балансаванне паміж гэтымі сіламі. І тут страшуся, наўрад ці мы пабачым дамоўленасці пра правядзенне выбараў. Хутчэй будзе развязка ўзброеная, як мы бачылі гэта ў Сірыі. Спадар Яўген, вялікі вам дзякую за гэтую экспертызу. З намі на сувязі быў Яўген Красулін, адмысловец у нееўрапейскіх цывілізацыях. На 11 гадоў пазбаўлення волі ў калоніі ўзмоцненага рэжыму засудзілі ксяндза Генрыха Акалатовіча. Пробашча каталіцкай парафіі Валожыня прызналі вінаватым у, цытата, «здрадзе дзяржаве», адзначае партал catholic.life. Ксёндз віны не прызнаў. Падчас разглядання справы 64-гадовага святара трымалі ў следчым ізалятары КДБ. Там ён правёў больш за год. Ксёндз Генрых Акалатовіч мае цяжкія хваробы. Ён перанёс інфаркт, яму была зробленая аперацыя ў сувязі з анкалогіяй. Адметна, што на судзілішча не з'явіўся ні мітрапаліт Юзеф Станеўскі, ні прадстаўнікі апостальскай нунцыятуры. Іншыя навіны Беларусі і свету ў нашым аглядзе. Яшчэ адзін вырак агучыў сёння Менскі раённы суд. Коміку Славу Камісарынку прызначылі 6 гадоў пазбаўлення волі з адбываннем пакарання ў калоніі агульнага рэжыму. Гумарыста прызвалі вінаватым паводле 3 артыкулаў крымінальнага кодексу. Яму інкрымінавалі распальванне сацыяльнай варожасці, паклёп і публічную абразу Лукашэнкі. Працэс быў завочны. Камісарынка жыве за мяжой, але гэта не замінала так званаму суду прызнаць жарты крымінальным злачынствам. На прэзідэнцкіх выбарах у Харватыі прызначылі другі тур. Ніводны з кандыдатаў, які сёлета змагаецца за прэзідэнцкае крэсла, не здолеў набраць неабходных для перамогі 50% галасоў. Найбліжэй да заветнай лічбы дзейны прэзідэнт краіны Зоран Мілановіч, вядомы прарасійскімі поглядамі. За яго прагаласавалі 49% выбарнікаў. На другім месцы кіраўнік партыі кансерватараў Драган Прымарац. Ён набраў 19%. Наступны раунд палітычнага спаборніцтва адбудзецца 12 студзеня на лета. 39-й прэзідэнт ЗША Джиммі Картер памёр у веку 100 гадоў. Яго кіраўніцтва прыпала на канец 70-х і суправаджалася шэрагам няўдачаў. Катастрофу на атамнай станцыі Тры Майл Айленд, захопам амбасады ЗША ў Тэгеране, высокім узроўнем інфляцыі. Пасля сыходу з пасады Картер займаўся грамадскай і праваабарончай дзейнасцю, за што ў 2002 годзе атрымаў Нобелеўскую прэмію міру. На сонцы зафіксавалі выбліск найвышэйшай магутнасці. Паводле прагнозу НАСА, справакаваная гэта магнітная бура дасягне зямлі ўжо заўтра. У выніку 31 снежня і 1 студзеня жыхары некаторых рэгіёнаў планеты змогуць назіраць захапляльнае паўночнае зянне. Яшчэ больш інфармацыі можна знайсці ў нашым тэлеграм-канале. Каб на яго перайсці, дастаткова навесці камеру смартфона на QR-код на вашых экранах. Калі для вас гэта бяспечна, падпісвайцеся і чытайце інфармацыю, якую рыхтуюць нашыя калегі. Таксама заклікаю зазіраць на нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu. Аднак перадусім памятайце пра ўласную бяспеку. Дзякую, што вы з намі. І да навінаў са сталіцы. Зялёная лінія менскага метро папоўнілася 3 станцыямі. Сёння на паўднёвым кірунку ўрачыста адкрылі аэрадромную, Немаршанскі сад і слуцкі гасцінец. Яны звяжуць жыхароў сталічных раёнаў Курасоўшчына і Менск-свет з цэнтрам гораду. Будаваліся станцыі больш за 7 гадоў са жніўня 2017-га. Новыя прыпынкі зрабілі высокатэхналагічнымі, з інтэлектуальнаю сістэмаю кіравання рухам цягнікоў і ўзмоцненаю сістэмай пажарнай бяспекі. Дызайн станцыяў адпавядае назвам. Інтэр'ер слуцкага гасцінцу аздобілі ўзорамі слуцкіх паясоў, Немаршанскага саду пано з дрэвамі, аэрадромнай дэталямі, звязанымі з авіяцыяй. У планах менскага метрапалітэну працягнуць галіну далей на поўнач гораду ў кірунку Зялёнага лугу. Гэтак агульная працягласць трэцяй лініі мае скласці 16 кіламетраў.
Спадарства, з намі на сувязі урбаніст Даніїл Аленіус, аўтар ютуб-каналу «Фактор горада». Даніїл, вітаю вас. Вітаю. На вашу думку, як можна ацаніць тэмпы будаўніцтва метро ў Менску? Ну, калі паглядзець з 2000 года, то было открыто 17 станцый. То бок прыкладна раз у 1,5 года адчыняецца станцыя. Бывае больш складаныя моманты будаўніцтва, бывае адчыняецца адразу шэрагамі, таму што у станцыі ёсць таксама адваротныя тупікі, дзе трэба больш прасторы, яны больш дарагія. Адчыняецца ў мэтах эканоміі адразу па 4-3 станцыі. Таму, ў прынцыпе, тэмпы з 2000-х гадоў не вельмі зменьваюцца. Адзінае, што літаральна новыя лініі, ім прыходзіцца трошкі больш там часу рабіць, каб усё наладзіць. Я не лічу, што тэмпы запавольніліся, яны як ішлі, так і прыкладна ідуць. Ці гэта дастатковы тэмп, улічваючы тое, што Менск таксама разрастаецца і жыхароў прыбывае ў сталіцы? Я лічу, што, ў прынцыпе, метрапалітэна ў Мінску дастаткова, яго хапае. Менск на колькасць станцый і ліній мае даволі вялікі пасажырапаток, таму, в прынцыпе, не мае там патрэбы ў яшчэ большых грошах, яшчэ большых сродках на метрапалітэн і большай хуткасці. Як яно ёсць, в прынцыпе, ужо непагана, абы іншыя віды транспарта не забывалі. Можна павіншаваць ад сёння жыхароў Курасоўшчыны, таму што яны маюць цяпер доступ таксама да хуткаснага транспарту, да метрапалітэну, і гэта сапраўды вельмі добра. Разам з тым, як у урбаніста, хацеў вас запытаць, на вашу думку, якія ўсё ж такі раёны ў Менску цяпер найбольш патрабуюць метро? Магчыма, гэта Чыжоўка, магчыма, Серабранка. Тое самае Сухарова мае доступ, падаецца, да Каменнай горкі, але гэта зноў-такі з перасадкамі, аўтобусамі і тралейбусамі. Так, існуе багата такіх жылых масіваў, мікрараёнах пабудаваных, і надалей зараз будуюцца такім савецкім тыпам, дзе раён мае толькі адну функцыю. І чамусьці, як у 70-х быў прапісаны генеральны план, такі майстер-план будаўніцтва метрапалітэна, дзе было зроблена прыкладна так жа сама, як у іншых сталіцах, савецкіх сталіцах з такім насельніцтвам, то бок трохкутнік, дзе ідзе 3 лініі, і з такім з пересадкавым трохкутнікам в цэнтры, то так і зрабілі. Пры тым, што першыя планы прадугледжвалі вілачныя адгалінаванні ў бок Серабранкі, Чыжоўкі і ў бок умоўнай Каменнай горкі, умоўнага Лебедзінага. Іх яшчэ тады не было, але ўжо планаваліся. Чамусьці пабудавалі толькі лініі, і з таго моманту і Мінск метро праект, і метрабудаўнікі, яны ішлі па таму ж самому плану. То бок патрэбна 3-я лінія, і тое, што, напрыклад, побач існуе Камволь, Лошыца, які выраслі набагата большымі памерамі, ці, напрыклад, напрамую на Казінца вывесці гэтую лінію, ці у тым ліку, што ёсць іншыя больш буйныя раёны, чамусьці іх ужо не так гэта хвалявала, асабліва калі планавалася з раёна былога аэрапорта зрабіць такой вялікі там Мінск-Сіці, потом Мінск-Мір, вось гэта іміджавы праект Дубаі, які стаўся тым, чым сталася. Вы адзначаеце, што Менск мае неблагое пакрыццё, калі мы кажам пра доступ да станцыі ў метро. Разам з тым, вось я, як Меншук, таксама магу сказаць, што ўсё ж такі ў параўнанні з метрапалітэнамі ў іншых краінах, у іншых еўрапейскіх сталіцах у нас дастаткова шмат людзей карыстаецца таксама метро, у сэнсе, што сапраўды ў гадзіну пік і цягнікі вельмі часта ходзяць, і таксама вагоны часта перапоўненыя людзьмі. Ці гэта акурат не сведчыць пра тое, што варта было б працягваць далейшую разбудову лініяў? І вось ёсць гэтая ідэя ад гарадскіх уладаў, каб будаваць 4-ю лінію ў выглядзе кальцавой уздоўж так званага другога кальца. Аднак ведаю, што вы крытыкуеце гэтую ідэю. Чаму, на вашу думку, трэба зрабіць нешта інакш? Былі розныя разрахункі пасажырапатоку, у тым ліку ад мінскіх уладаў, і яны адмовіліся, напрыклад, стварыць аўтобусны маршрут па другому транспартнаму колу, проста таму, што там няма пасажырапатоку. Ёсць іншыя, калі ўжо будаваць метро накірункі, якія будуць генераваць вялікую колькасць пасажыраў. Колавая лінія метро, гэта мэта стварыць перасадкавы вузел у Мінск-Мірі, Мінск-Свеце, таму што зараз рыэлтары пра ўсё і кажуць, што тут будзе 2 станцыі метро, а не адна. Па-другое, гэта, прабачце, пабачылі Маскву, як у Маскве, Масква, каргапкульт просто. Я не ведаю іншых абсалютна
прычын, чаму так вырашылі. Па-першае, па-другое, калі у гарадах нармальна развіта іншыя альтэрнатыўныя віды бесперерыўнага транспарта, гэта як і нармальная вылучаная трамвая, і як правільна наладжаныя, пабудаваныя транзітныя хуткасныя аўтобусныя лініі, то у прынцыпе метро гэта як дапамога транспартнай сістэме. Мы можам пабачыць толькі две лініі ў Варшаве, але вялікіх перапоўнень ці калі закрываюць метро, прям транспартнага калапса мы не бачым, таму што асноўную вагу на сабе несе трамвай у Варшаве і гарадскі электравік, у тым ліку і транзітныя аўтобусы. Але ў Мінску ёсць такая прямо просто перавага метро, крытычная перавага над іншым відам транспарта. І калі метро з грамадскай сеткі вылучаецца па нейкім тым ці іншым прычынам, то ў Мінску пачынаюцца вялікія праблемы з транспартам. Гэта не раўнаважны, не збалансаваны горад атрымліваецца па ітогу. Калі кажам пра развіццё трамваю, чаму, на вашу думку, ягоная разбудова так трошкі занядбаная? Мы бачым, як у еўрапейскіх сталіцах акурат будуюць новыя трамвайныя лініі, часта хуткасныя, часта менш хуткасныя, аднак туды ўкладаюць грошы. У Менску гэта ўсё застаецца на паперы, няма трамваю ў Сухарова, няма хуткаснай лініі да Серабранкі праз прыпынак пры заводзе Матавела. У чым тут, на вашу думку, праблема? Гэта нейкае старэйшае мысленне ў кіраўніцтва горада? Я вось менавіта і хацеў сказаць, што такое мышленне ёсць. Метро гэта гучна, метро гэта ў тым ліку і фактар бяспекі, дарэчы, і пра яго ніколі не забываюць. Адчыненне лініі метро гэта ў тым ліку, як бачыце, палітычны плюс, туды ездзяць першыя асобы краіны, якія зараз сабе імі называюць, і гэтак далей. Адчыненне трамвая, гэта не выглядае так маштабна, так крута ў іх разуменні света. Аўтобусныя маршруты, тралейбусныя таксама ў вялікай колькасці робяцца, таму што, уласна, я думаю, і штатка павялічваецца ў Мінск-транса, і, ў прынцыпе, на ўсю магутнасць працуе у нас заводы, у якіх ёсць праблемы з продажамі в іншых краінах, таму аўтобусныя тралейбусныя сеткі пашыряюцца, а трамвай застаецца дзесь, трэба людзям тлумачыць, чаму патрэбен трамвай. Людзі, магчыма, гэта зразумелі, улады, в прынцыпе, цікавяцца паверхнасна, але рашэнне прымаюць яны, а не прафесіяналы. Спадзяемся, што настане сапраўды свабода ў нашай краіне, тады грамадскасць і ў тым ліку прафесіяналы будуць мець доступ да важных ключавых рашэнняў. Тым часам можна павіншаваць сапраўды жыхароў Курасоўшчыны з тым, што ў іх з'явіўся доступ да метро. Гэта ў кожным разе вельмі добра. Даніил, дзякуй вялікі за гэтую размову. З намі на сувязі быў Даніил Аленіус, урбаніст і аўтар ютуб-каналу «Фактар горада». Спадарства, напрыканцы выдання не магу абысці яшчэ адну навіну. Пасля амаль 10 гадоў працы з Белсату вымушана сыходзіць Ігар Кулей. Таленавіты журналіст, бліскучы вядоўца, аўтар адважных і гучных расследаванняў, які з 2020 года быў кіраўніком беларускамоўнай тэлерэдакцыі. Чалавек, які таксама быў маім настаўнікам у журналістыцы. Ігар, дзякую табе за гэтыя гады працы і навукі, зычу поспехаў і зычу, каб, нягледзячы на абставіны, Белсат працягваў быць пляцоўкай вольнага беларускага слова. Паважаныя гледачы, для вас сёння працаваў Вітаўт Сіўчык. Свабоды і міру вам.